Двор усім вядомага будынка Палясдруку ў дзень горада ператварыўся ў месца, дзе зміксаваліся мода, музыка, ежа і мастацтва. Цэнтр моды і прыгажосці «Крыштальная німфа» аднавіў тут атмасферу мінулага стагоддзя з даміно, падвяснымі арэлямі, настольным тэнісам і вінілавымі прайгравальнікамі. У двары до революцыйнай гарадской думы можна было ўбачыць выставу карцін і арт-аб'ектаў, а таварыцца ў модным маркеце, паслухаць выступленні папулярных музыкантаў. Для самых лянівых арганізавалі зоны адпачынку і фуд-корт. Гастранамічнай фішкай стаў ужо знакаміты ў Гомелі дранбургер – мікс беларускай і амерыканскай кухні. Основная зона – это модный маркет. Модный маркет с дизайнерами, в принципе, участниками белорусской недели моды, где каждый может по доступным ценам приобрести себе одежду дизайнерскую.